Гости ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Хвала Христу, дорогие слухачи и глядачи YouTube-канала Радио Мария. Сегодня в нашей студии человек звычайный и незвычайный, потому что все мы звычайные люди. Але некоторые из нас яшчэ и делятся своим таким асабістым досведам з усімі не толькі праз сваё служэнне, але і праз кнігі. Мы з вами, дарагія, ўжо не першы месяц чытаем разам у нашай сталай рубрыцы кнігу айца Александра Жарнасека «Памілаваныя». Вось яна ў руках. Гэта той асобнік, які мы адкрываем кожны тыдзень, каб падзяліцца з вами тым досведам, які для нас склаў айцец Александр Жарнасек. Менавіта сёння у нашай студыі ён знаходзіцца. Пахвалёны Езус Христос. Навекі вечны аман. Вітаю. Вельмі рада вас прывітаць, не толькі як аўтара кнігі, але і як таго святара, які заўсёды вельмі адкрыта ідзе з намі на кантакт, распавядае пра ўсё, што мы папросім, пра пілігрымкі для калекцыі святы. Для нас гэта вельмі важна, для Радыо Марыя. Ну, але сёння сапраўды нагодаю для нашай размовы будзе кніга «Памілаваныя». Чаму? Таму што не адзін раз мы ўжо з Алесем, які, прынамсі, апрацоўвае ўсе выпускі, а я ж многія з іх я запісвала, начытвала, мы атрымліваем адваротную сувязь ад людзей, якія слухаюць і гавораць пра тое, што вельмі ўдзячныя за тыя словы, якія тут у кнізе вы склалі. Для простага чытача таксама досвед аўтара гэта не толькі цікава, але і важна. Таму што разумець чалавека, які пакінуў словы на паперы, падзяліўся імі, гэта, ну, як таксама і троху як з ім за руку прывітацца, правда, як быццам асабіста з ім пазнаёміцца. Мне падавалася, што мы знаёміліся трошку з вамі, і цяпер хочам трошку даведацца пра тое, як гэта было, як склалася кніга, якім шляхам яна ішла, і як цяпер, можа, пасля некалькіх гадоў яе ўжо жыцця, бо кніга жыве менавіта, зараз вы ставіцеся да яе. Ну, такая будзе размова пра памілаваных. Добра. Отец Александр, раскажыце, а ці доўга прымалася рашэнне? Вось я то ведаю, мы гэта чыталі на пачатку, але вось тыя, хто можа прапусціў гэты выпуск, ну, як заўсёды пра кнігу, ці доўга прымалася рашэнне вось выкласці на паперы свае думкі? Увогуле, сама ідэя нейкую кнігу напісаць ці на паперы выкладваць свае думкі для мяне абсалютна не новая, таму што там нейкія артыкулы ў свой час і на Ава Марыя там друкаваліся, і недзе там, ці, ну, перыядычна недзе там з'яўлялася, плюс я яшчэ свой сайт заўсёды там нейкія артыкулы выкладваў, таму пісаць мне абсалютна это не новае. Ну, плюс, так падзялюся, што ўвогуле ідэя нейкую кнігу выпусціць нейкую, яна пастаянна за мной хадзіла, такая лагічная ідэя, яна і са мной была, і я там думаў, што матэрыялаў шмат апрацаваных, і нібыта ёсць што сказаць, плюс яшчэ перыядычна я ці ад спадарыні Аліны чуў з Прохрыста, што можа нешта надрукуем, а можа нейкія з вінаградніка, а можа тое, можа сёе, і гэта гадамі, вот этой вот ідэі такія розныя, а можа так, а можа сяк. Ну, таму як бы сама думка нешта выдаць, яна вот гадамі круцілася. Таму сама ідэя, яна абсалютна не новенькая. Ну, а ўсё-такі як кніжка ўзнікла, это зусім эпізод іншы, да, у сэнсе, што это не ў катэгорыях вот гэтых ідэй такіх чалавечых, да. Ну, а з самой кнігай, ну, выйшла як натхненне, ну, Божие. То есть я там у кніжкі трошку і это і тлумачу, да, і ну да, это не ідэя, это не так, что вот сядзеў і выдумаў, что вот не добра было б кнігу напісаць. Не, это зусім, конечно, все по-іншаму было. Як?
Ну, калі просто, да, я вяртаўся з Мінску, то есть канкрэтны эпізод, да, Гасподь наш у фактах ёсць. Это мне вельмі падабаецца, як часам некалі недзе пачуў, што ў Бога ёсць два віды моваў. Адзін від моваў — это калі Бог пераконвае, там, натхняе, просіць, а другі від моваў — гэта факты. Ну і для мяне вось кніга — это ўсё-такі быў такі факт. Калі я ехаў, нават это памятаю, дзе это было каля стэлы Перамогі. Я тут паварочваў на трасу М-ку. Ось, і я свае думкі былі, там радыё слухаў, нейкія там песні, зусім нават не пабожныя. Для мяне таксама такі добры знак, што я ні пра што там пабожнае не думаў. Включыў свае любімае радыё, на той час ва ўсякім разе. Вось, і выразна, ну, недзе, там, не ведаю нават, як это тлумачыць, але у самім сабе, я это, канешне, кажу, што это Дух Святы, это цяжка з нечым іншым паблытаць. У самім сабе я пачуў, што ты, вот, узнікне гэтая кніга. Нават для мяне такое было, што не тое, што яна ўзнікне, што яна ўжо ёсць. То есть это настолькі такое дзіўнае для мяне было, это адзіны вопыт, ён ніколі больш не паўтарыўся, і не ўпэўнены, ці ён паўторыцца. Ну, чыста па-чалавечы не ўпэўнены, але так вот паралельна, што кніга ўзнікне, і яна ўжо, як у духоўным свеце, яна ўжо існуе. То есть я яшчэ не пачаў пісаць, а ўжо ведаў, што яна ўжо ёсць. Ну, такая вот дзіўная рэч. І тут жа мне прыйшла такая, ну, я зноў ж, это так троху банальна гучыць, можа, ад Духа Святога, але прыйшла назва «Памілаваныя». Вот. По-другому я не ведаю, як тлумачыць, да, вот это. Таму это адназначна, это не такая, што вот там размова, а можа нейкую кніжку напісаць, а можа апішыце свой вопыт, там служэнне ў турме, это не катэгорыі, ну, як бы, такіх чалавечых разважанняў. Я ведаў, што... Я не ведаў, пра што будзе кніга, але я ведаў, што ў духоўным свеце яна ўжо напісаная, і ёсць назва «Памілаваныя». Ну, вот, калі коротка. Атрымліваецца, што потым кніга ўзрастала з назвы? Атрымліваецца, да. Я прыехаў тады, ну, нейкі там мой вопыт, да, такі ось характэрная рыса, напэўна, для такога. В свой час я это не разумеў абсалютна, это трошку ў кнізе апісваю. Такі характар, калі наведвае Святы Дух, што ты пачынаеш плакаць, і гэта не ад радасці, не ад болі, не ад пакаяння, то есть няма гэтаму такой яўнай прычыны. Вот просто вот, ну, я это раней чуў, не разумеў, чаму, як вот гаварылі такія людзі. Я памятаю, некалі такія монахі адны з Бельгіі, яны пра это казалі, пра дар слёзаў. Для мяне это абсолютно чужое было, такі думаю, як это ўвогуле працуе. Но у мяне так было, да, што я вот эту вот кнігу пачуў, што яна павінна быць напісаная, што яна ўжо ёсць, да, што вот такая вот выразная прысутнасць Святога Духа. Я, едучы ў машыне, пачынаў моцна плакаць, і я разумеў, што, ну, это не я, да. І я вот прыехаў, тады тыя гадзіны ехаў, даволі такі доўга было ехаць, это мой стан, ён, у прынцыпе, так не асоба сканчваўся, я стараўся забыць этую назву, таму што кожны раз, калі я узгадваў само слово «памілаваныя», у мяне вот этот вот стан перажывання тут же пачынаўся, я зноў пачынаў плакаць, а мне трэба ехаць, а это дарога, і это мяне ўжо это злавала, я ўжо казаў: Господи, калі то скончыцца, ўжо мне это троху раздражняе і злуе. І вось я пераключаўся рознымі думкамі, я пачынаў маліцца ружанец, каб пераключыцца думкамі. І у радыё ўключаў, громка ўключаў, ну, там акно адкрываў, то есть мяне розныя такія. На заправку выйшаў, да, то есть мяне такія розныя методыкі былі, каб, ну, адарвацца ад этой думкі, ад гэтых перажыванняў. І кожны раз, як я ўспамінаў слово «памілаваныя», ўсё зноў накрывала. І я прыехаў да хаты, думаў, што ўрэшце скончыцца, я займуся сваімі справамі. І не, это не скончылася, і гэта цэлы дзень было, я там скрываўся ад сваіх, з кім там жыў, з сабратам, каб ніхто не ўбачыў, да, што я тут нешта са мной не так. На наступны дзень раніцай я прачнуўся у надзеі, што это скончыцца. Ну, я ўсур'ёз як бы не ўспрымаў, што это яшчэ будзе кніга. Нібыта так духоўна разумееш, ну, але ж, як бы, ну што, ты не пачаў пісаць, ты нічога. На наступны дзень я прачнуўся, першае слово «пайшоў мыцца», памятаю, ў душ. Узгадаў тут же гэтае слово, зноў гэтыя слёзы, зноў тое сёе. Тады я сеў і рашыў, што спрабую напісаць хаця бы раздзелы. Я не ведаў, што это будзе.
і думаў, што спрабую напісаць раздзелы, хаця бы памалюся, можа нейкія ідэі ўзнікнуць. У мяне не было ніякіх ідэй. Вот, акрамя таго ж факта, што ёсць кніга памілаваная, ў духоўным свеце яна ёсць, і у мяне няма ніякіх ідэй, якія это раздзелы будуць, пра што я там буду пісаць. І ну, я ўзяў паперу, я ўзяў ручку, і ўсе раздзелы тут жа напісаліся. То есть, у прынцыпе, можа там мінімальна толькі памяняў нешта. Яна моментальна, схема тут жа сама ўзнікла. Вот так вот, раздзел по раздзелу. Так што я так смяюся, што нават у плане схематычным кніга ўзнікла за 2 дні. Вот, у духе яна ўжо ўзнікла за 1 секунду, альбо ну, за 20 гадоў майго жыцця ўзнікала, да. Вось, а ў плане схематычным за 2 дні. Но пасля ўжо, канешне, тэкст, да, это ўжо быў там нейкі год, напэўна, на это пайшоў, хаця пісалася даволі хутка. Пісалася, это быў час ковіду, это час такі, ну, хаця б нейкая карысць з этого перыяду судоў Божых, такая чалавечая карысць. Я эту кнігу падчас ковіду пісаў, і, в прынцыпе, ковід сканчваўся, я ўжо быў тады ў Росіцы, і я яе ў Росіцы заканчваў, это ўжо такая фіналізацыя была. Ну, вось. Калі коротко, то неяк так. Ну, канешне, яшчэ такая для мяне асабіста карысць ад кнігі. Я ведаю, што там людзі дзякуюць, і розныя сведчанні ёсць людзей за этой кнігай такія. Ну, сапраўды для мяне такая нешта дзіўны феномен гэтай справы. Для мяне асабіста карысць можа ад кнігі ад самой, можа, ну, не столькі таму, што як бы ну, я и так-то все ранее переживал, то, что писал в книге, это не то, что вот новенькое, то есть это все такое собранное. Вот. А когда я уже ведал, что буду писать книгу под назвой «Помилованная», мне, конечно, параллельно возникла «Отверженная» Віктора Гюго. Я ніколі не читал Гюго, ни одного твора, и увогуле я не любитель был читать книги. Трошку соромно про это так, ну, сказать, да, я сын письменницы. Мама фанат літаратуры, класікі, беларускай, і рускай, і сусветнай класікі, ну, а я ўвогуле, там, моя літаратура — это «Приключения Незнайки и его друзей», там дзіцячая, там у трох частках, альбо, каго я там яшчэ найбольш чытаў, «Класы под серпом твоим» хіба што мне там падабалася са школьнай праграмы. Всё астатняе філоніў, нічога не чытаў, там абы толькі здаць у школе по школьной программе. Один твор, который я яшчэ чытаў захлёб, это была «Чорная стрела» Стивенсона, такая рыцарская сага. Ну, я ее разоў 7 перачытаў. Вот я быў фанат «Чорнай стрелы», и ўсё. И все мои сяброўства з літаратурай, это просто, ну, это не сумяшчальныя рэчы са мной. І вось пасля, калі ўжо разумеў, што буду пісаць кнігу «Помилованная», мне паралель прыходзіць «Отверженная», я паняцця не меў, што такое «Отверженная», да, вот просто зразумеў, мне трэба эту кнігу прачытаць. Я яе набыў, агромнейшую кнігу, да, Віктора Гюго, там на 1300 сторонок, і я ў захапленні быў ад «Отверженных». Я прачытаў пасля наступнае, пазнаёміўся з Гюго, я прачытаў усе ягоныя творы. Ну, прачытаў, пасля стаў аўдыё слухаць. Я ўсе максімальна пра Гюго, што мог, там накапаў, і ўвогуле адкрыў літаратуру. Это быў час таксама ковіду, трошку часу было яшчэ такой самастойнасці нейкай, пажыць для сябе. І я так, ну, праз «Помилованную» адкрыў класіку і там маса іншых розных твараў, аўтараў, даруйце. Ну, таму такія плёны кнігі для мяне — это тое, што я адкрыў літаратуру, і з такіх кітоў сусветнай літаратуры, такіх людзей з пасылам, скажем так, которым было што сказаць. Ну, насамрэч, калі так шчыра, маё наступнае пытанне нейкім чынам і звязана з тварам аўтара. Гэта вы абмовіліся, вельмі дакладна абмовіліся, таму што вось гэтае слова, якія аўтар складае ў кнізе, адлюстроўваюць яго твар, яго дух, яго душу. І калі чытаеш «Помилованных» асабіста або слухаеш, ёсць такое адчуванне, што вы адкрываеце нам сваё сэрца, сваю душу. Мне падаецца, менавіта таму яны такімі блізкімі падаюцца людзям. Ну, прынамсі, у нас вось за Лесем
так аб'ядноўваю, бо мы дзелімся пасля прачытання, пасля праслухоўвання, дзелімся сваімі ўражаннямі. І гэта не зусім проста раскрываць тэмы сур'ёзныя, ну, той жа дар слёзаў праз асабісты досвед. Гэта дадзена не ўсім. Цяжка дзяліцца асабістым было, раскрываючы вось гэты план, які вам прыйшоў за 2 дні. Ну, в нейкім сэнсе, да. Ну, нелёгка было, ну, не сказаць, што для мяне это новае было, таму што я праз годы, ну, нейкае там служэнне, евангелізацыі, праз мой побыт у руху адновы харызматычны яшчэ з часоў Польшы, калі я там вучыўся. Ну, я да такіх рэчаў трошку быў гатовы. Ну, пытанне межаў, напэўна, да, вот, што ты можаш, у якім моманце ты можаш пра сябе гаварыць, а у якім моманце трэба спыніцца. Вот тут, вот, канешне, яны розныя былі гэтыя межы. Таму, калі людзі часам увогуле сведчыць не могуць, яны пра сябе гаварыць не могуць, пра асабістае. Ну, я да такіх рэчаў быў гатовы. Ну, але, канешне, там, ну, напрыклад, пра тыя самыя страхі, не, пра такое я не быў гатовы гаварыць, асабліва для кнігі, так публічна, там, пра той самы дар слёзаў, не, пра такое не. Таму ў нейкім сэнсе это трэба было сябе пабароць і зрабіць чарговы крок, пераступаючы межы. Вот, ну, але ўсё-такі, да, это не сказаць, што это зусім такое невядомае для мяне было. І, напэўна, нейкім такім натхняльным матывам для мяне асабіста было, што я зразумеў, што калі мы сведчым і гаворым пра сустрэчу сваю асабістую з Богам жывым, ну, то гэта ёсць евангелізацыя. Вот это вот і ёсць прапаведванне. Таму што тое, што мы, як правіла, называем прапаведваннем, гэта правільна было б назваць альбо выкладанне догмаў веры, это не прапаведванне, гэта тэалогія, да, ну, больш правільна, альбо маралізатарства, што яшчэ страшней. Мы павінны, нам трэба, вы такія-сякія, думайце, кайцеся, ну, это такімі рэчамі ніхто там асоба не натхняецца, а прапаведванне это калі ты гаворыш пра сваю сустрэчу з Богам жывым, у прынцыпе это рабілі апосталы. Як піша апостол Ян, мы пішам вам пра тое, што мы чулі, бачылі, чаго дакраналіся рукі нашыя. І вось гэтая кірыгма апостальская, у прынцыпе, так добра падумаўшы, яны нічога там не казалі. Яны казалі пра тое, што ён быў мёртвы, а пасля мы з ім елі. І мы з ім гаварылі. Можете лічыць нас псіхамі, но так было. І вот это вот кірыгма апостальская, это такая вот аповед пра сустрэчу з Богам жывым. Ну і ў такіх аповедах дзейнічае Святы Дух. У гэтым я, ну, быў перакананы, это бачыў, як это робяць людзі ў аднове, которые навяртанне перажылі ў нас у супольнасці. Былі і наркаманы, і рэкетёры былі, і, ну, такія, мягка кажучы, непростыя людзі. Яны гаварылі, як Бог мяняў іхнае сэрца. Вот, я бачыў, які это эфект робіць, як Дух Святы робіць. Я разумеў, што, ну, я павінен так рабіць. У мяне такі вобраз узнік, што кожны з нас, як веруючы, піша сваё Евангелие. Такі сімвалічны трошку вобраз, але вот, Евангелие адно, 4 аўтараў. Таму што кожны з іх напісаў сваё Евангелие, свой вопыт сустрэчы з Хрыстом Воскрослым. Ну, і таму это такое жывое. І я так спачатку это напісаў, асоба не думаючы, што кожны з нас, як веруючых, піша сваё Евангелие, нясе сваю добрую вестку сустрэчы з Хрыстом. А мяне ўразілі словы нашага канцлера, ксенза Віктора Місевіча, который мне эту кнігу, ну, як бы правяраў, як цэнзар Віцебскай дыяцэзіі, і яго гэтае слова ўразілі, і он мне так падзяліўся ў 2 словах, да, і як бы праз яго я сам вярнуўся да сваіх словаў, да, што я такое сказаў, думаю, а сапраўды это такое фундаментальнае. Ну, неяк так. Вось падчас прачытання разумееш, што святар таксама чалавек. І вось гэта блізкасць цябе, звычайнага свецкага чалавека, да святара, які таксама ідзе сваім шляхам і расказвае пра тое, што ён памыляўся, пра тое, што недзе быў заблукаў у сваіх разважаннях або там нават у дзеяннях нейкіх.
І як у гэтай сітуацыі Дух Божы паспрыяў вырашэнню, якія думкі прыйшлі, робяць яе вельмі блізкай да кожнага. Вось тое ўражанне складаецца, што ты стаіш побач, і ты маеш такую ж магчымасць ісці сваім шляхам, памыляючыся і знаходзячы вось гэтыя свае перліны, высновы, якія да цябе прыйдуць. Такая надзея. Надзея для цябе і для верніка. Які з раздзелаў найбольш цяжка ішоў? Відаць, нават так адразу і не скажу. Я калі шчыра, то нават іх раздзелаў не надта памятаю. Я іх калі чытаў, то, канешне, там перачытваў, калі пісаў, то памнога это ўсё перачытваў, і часам, калі людзі ўзгадваюць, а мы вот то і то там чыталі, я нават не надта памятаю, што я там пісаў. Да. Ну, таму што прапаведваю многа, дзе гэтыя розныя тэмы недзе там гучаць, і ў кнізе, і не ў кнізе, там у мне это ўсё такое перамешваецца. І напэўна скажу, ну, можа, не канкрэтна па раздзелам скажу, напэўна скажу, што тэма, ці заўсёды цяжэй мне ішло там, дзе трошку так вот тэарэтычна багаслоўска прыходзілася разважаць. Можа, там, дзе вот разважаю пра памілаваныя, самы пачатак, да, вот што значыць там памілаваныя, вот это памілаваныя ў плане свецкім. Вось, там, дзе багаслов'е ўключалася нейкае, там найбольш цяжэй. Таму што, ну, для мяне Евангелие, ну, простае. Калі ты пачынаеш болей неяк так капацца, ідзеш у напрамку горя ад ума, як казаў класік, то вот там вот было цяжэй. Там, дзе я пачынаў казаць вот просто пра факты, там сустрэча з убогімі, ці дар слёзаў, да, это, ну, это цяжка, таму што это асабістыя рэчы, ну, ў плане такім вось, ну, перакрочыць гэта, да, а калі ты ўжо это перакрочыў, то пісаць это ўсё намнога прасцей, таму што это факты, да, ты не можаш пярэчыць фактам, да, это як такая фраза мне падабалася ў Кіку Аргуэллю, который казаў, той, хто не прызнае фактаў, той чалавек глупы, да, і ты, як бы, ну, пра факты казаць прасцелька яны былі, да, а вот там ужо капацца, разважаць, это ўжо трошку цяжэй. І, ну, і такія моманты там, напэўна, у некалькіх раздзелах ёсць, дзе мне вот часам нават думаў, што я б іх выкінуў, магчыма. Вот там, дзе іх больш такіх разважанняў, такіх вось тэалагічных, я б іх, можа, павыкідваў бы. Але, дзякуй Богу, кніжка выйшла, і ўжо не прыходзіцца пра такое думаць. Ну, а, дарэчы, а узгадваеце кнігу час ад часу сам? Або толькі нагадваюць нехта там збоку, звонку? Шчыра кажучы, не. Не узгадваю. Ну, прымаю, як это дело Божие, вот, зрабіў і ўсё. Нават такія, не ведаю, можа, это нават не сціпла б троху прагучыць, але я так нават не надта часам падпісваюся, што это моя кніга. Да, вот, з аднаго боку моя, з другого боку не. Вот, просто разумееш, як у цябе вот нехта просто гэта уліў і ўсё. Вот все адно, як некую флешку у цябе ўставілі, і ты трэба было распакаваць. Поэтому сказаць, што я там напрацаваўся за этой кнігай, ну, не магу сказаць, што я там нейкая моя заслуга, што там 20 гадоў пражыў, ну, тоже моя не сильно там заслуга, да, таму сказаць, што я там... Не, я асабіста не вяртаюся да кнігі. І часам, калі, ну, там людзі ўдзячныя, там ад усяго сэрца і дзякуюць, і гавораць, калі наступная кніга, я маўчу, таму што, ну, так недзе, я разумею, што не будзе наступнай. Ну, таму што вот просто сесці, сабраць і напісаць, ну, нешта там выдумаць, нейкую тэму працаваць, як я апрацоўваю вінаграднік, як апрацоўваю розныя тэмы, гэта да. Ну, вот нешта такое, ну, не я это планаваў, у нейкім сэнсе, не я это пісаў у нейкім сэнсе, таму вот думаць, што я там запланую наступную, як бы, таму падазраю, што не. Можа, будуць кнігі, не ведаю, там планаў Божых, да, ну так вот по майму розуму.
пакуль што нічого не плануецца. Толькі калі пан Бог ізноў ставіць флешку. Ну, нешта такое, да, калі нешта падобнае. Не, па-чалавечым, можа, напішу, можа, шмат напішу. Мне часам ёсць думкі там розныя, вось там хаця бы каментары па Матвею, которые на Ютубе каментую. Можа, гэта нейкімі там, не ведаю, альманахамі выдаць, нейкімі тамамі, там яшчэ там нешта, маленькімі брашуркамі, без паняцця. Ну, такое, да, вот чыста па-чалавечы, такіх ідэй многа, і яны не дурныя, яны, можа, нармальныя, сапраўды, можа, некалі дайду да гэта, што трэба выдаваць, пасабіраць, перапрацаваць, хаця бы тое, што ўжо напрацавана. Ну, магчыма, такое, да. Но это не будзе тое самае, што вот это будзе ўжо другое. А што адчулі, калі скончылі кнігу? Зразумелі, што ўсё напісаў, магу аддаваць рэдактору. Ну, што адчуў? Напэўна, тое, што ўжо не хачу да гэтай справы вяртацца, да. Ну, дзякуй маме маей, дзякуй Богу, што яна, перш чым там нехта яшчэ правяраў, то яна гэтыя тэксты правярала, пераправярала і найменш умешвалася, каб мяняць мой стыль такі, там, таму што ён яўна не літаратурны, гэта стыль такі вось як, ну, такой класічнай літаратуры назовём. Ну, таму, як бы, ну, это была моя галоўная задача, і, ў прынцыпе, яна так, ну, мама, да, стрымала, пераправяраючы этот тэкст, там, спраўды, там, нейкія і жаргонныя словы прапускаючы, і тое сёе. Вось, і, ну, я проста аддаў гэта на выдачу і ўсё. Да, то есть я разумеў, што не будуць тут вялікія змены. Напэўна, для мяне важнае было, яшчэ перш чым я аддаў некаму правяраць, я паслаў сваю кнігу сваёй сяброўцы. Яна, ну, за мяжой жыве з сям'ёй. Вось, і яна такі вельмі глыбокі вопыт духоўны мае, такое вадзіцельства Духа Святога. Для мяне важна было, што яна скажа. Вось хіба што найбольш вот такі позірк духоўны, вот важна было, што яна скажа. І, ну, яна мае вопыт такі вось з Господам адносінаў. І больш за ўсё я чакаў. Я быў гатовы да таго, што калі яна скажа, што, ну, я нічога ў гэтым не бачыла, я быў гатовы гэтага нават не выдаваць, да. Настолькі было для мяне важна, ну, як бы такі вот позірк духоўны. Ну, і яна мне коротка напісала, гэта той самы голас, который я заўсёды чула. Я такі, ну, все ясно. То есть вот это было для мяне важна. Ну, і все. Больш ні за што я не перажываў. Такі ўнутраны дазвол, які падтрыманы знешнім. Да, да. Ну, это для мяне быў такі знак, да, такі вось. Ну, ад Господа знак, што нічым не грузіся больш. А ці былі людзі, якія тут узгадваліся ў кнізе і пазналі сябе, і потым нейкім чынам вам адазваліся пра гэта? Не было. Я заўсёды, калі, ну, напэўна, некаторыя сябе пазналі, я не памятаю ўжо ўсіх нюансаў, але, напэўна, можа, у некага дазвол пытаў, можа, у некага не пытаўся дазволу, але і так ведаў, што ён недзе там дадзены. Я такі, ну, даволі асцярожна да гэтых тэмаў. Калі нейкія гісторыі ўзгадваю, ну, то чалавек павінен быць непазнаны, як па мне. Мне нават заўсёды такая, калі часам на казаннях прыклад даю розных людзей, я максімальна стараюся схаваць вобразы гэтых людзей. Маладая дзяўчына можа стаць старушкай, дзядулем, кім угодно там, да. Старыкі, наадварот, маладымі могуць стацца, да. То есть я лічу, да, што вот это вот асабістая гісторыя, ты не маеш права іх так вот раз і ўсё. Таму не ўсіх пытаўся я, да, але ўсё-такі гэтая думка за кожную гісторыю, да, што вот, ну, в нейкім сэнсе вот так вот браў адказнасць, да, што мне там, як бы, ці ў вочы нехта дазволіў, ці я ведаю, што людзі супраць, напэўна, не будуць, таму што яны публічна гэтай гісторыі агучвалі. Да, ну, напэўна, ніхто прэтэнзій не прад'яўляў, пакуль што. Не, я нават не пра прэтэнзія, а можа быць на такі вось досвед, што я сябе пазнаў і нешта там для сябе можа, ну, некаторыя пазнавалі, так. Да, некаторыя пазнавалі, да, то есть яны разумелі, што это пра іх размова ідзе. Ну. У кнізе шмат узгадваецца ваша праца ў калоніі, так. І гэта не заўсёды такі светлы досвед. Ну,
Першае, гэта шчырая размова пра тое, што як нам падаецца, вось святар прыйдзе ў калонію, як мы там абывацелі, так, проста іменакі думаем, што святар прыходзіць у калонію, і там ўсё так хораша, і навяртаюцца людзі, і нам хочацца ў гэта верыць. А вось тут шмат праўды. Ці не было такога жадання нешта схаваць у гэтай тэме, або так, ну, не распавядаць настолькі адкрыта? Не было супраціву ўнутранага? Ну, напэўна, нейкі там быў, да, то есть, ну, праца, ну, тэма калоніі, я разумеў, што і сам туды не прасіўся я хадзіць, і так, ну, і выйшла што-то сапраўды як служэнне, і я разумеў, што і, ну, і па заканадаўству это зачыненая атмасфера, ну, атмасфера асяроддзя зачыненая, і ну, што па міласці Божай я туды стаў хадзіць, што вот Гасподзь мне это дазволіў. Таму, да, заўсёды у мяне такая думка, пра што ты можаш казаць, пра што не можаш казаць, ты рэжымы калоніі. Ну, я скажу так, што калоніі, канешне, это, ну, заўсёды гэтыя месцы былі страшныя месцы, да, для людзей. І, ну, у розныя часы калоніі па-рознаму выглядалі. То есть я не то, што глобальна кажу пра турму, я кажу канкрэтна пра гэты час, дзе я знаходзіўся. Магчыма, ён быў іншы там 10 гадоў да мяне, напэўна, это час зусім іншы цяперака там. Вось, ну, это канкрэтна гэты перыяд, калі вот я вот так вот хадзіў. І за гэтых 11 гадоў і то там много чаго мянялася, нават, і, ну, то есть я это мог назіраць, да, і калі начальство мянялася, заканадаўства мянялася, там і розныя патрабаванні праверак розных, ну, такіх вось па заканадаўству, ну, таму, да, я ўвесь час свядомы, што узгадваючы тэмы калоніі, ну, асабліва як сістэмы, яшчэ лёсы людскія это адно, асабліва калі хоць трошку дакранаецца як сістэмы, да, што это такая тэма, ну, таму, напэўна, там ніякіх сакрэтаў не раскрыў, да, то есть я быў свядомы, што можна сказаць больш, да, але гэтага не трэба. А хоць хто-небудзь адтуль, ну, якая-небудзь кніга асобнік памілаваных трапілі туды? Ой, ну, цяжка сказаць, улічваючы, што людзі мяняюцца ў калоніі, і даволі хутка, калі ўжо перастаў хадзіць, а я перастаў хадзіць, калі ковід пачаўся. Это ўжо быў 19 год, і ўжо калоніі пераходзілі на карантин. Вось у гэтым часе кніга пішацца, і, ну, і там друк выходзіць. І ў прынцыпе, калі ўжо там гэтыя карантинныя меры зменшыліся, нават пытаючыся, хто там ужо выходзіў на свабоду, я разумеў, што маёй аўдыторыі там ужо ў прынцыпе не было. Таму я памятаю, што некаторым я перадаваў, але ўжо нават не магу сказаць, зараз я ўжо не узгадаю, ці гэта менавіта на тую калонію пайшло, ці там ужо людзі прасілі на іншую калонію. Некаторыя прасілі вось для вязняў, которые ў турме прасілі, каб можна было ім перадаць. Ці дайшло, ці не, гэтага я не ведаю. Пробы, напэўна, былі там нейкія, ці дайшло, ці не ведаю. Да зусім іншай тэмы пакіруемся. Часцяком у кнізе узгадваюцца нейкія падзеі, або той жа дар слёзаў, або нейкія з'явы, якія вернікі, ну, мы вернікі, трактуем як вось Божы прояв, альбо Дух Божы, да? І тут у кнізе вы раскрываеце свой досвед і стаўлены да такіх з'яваў. А калі так вось людзям распавесці, як жа паспрабаваць зразумець, ці гэта Божы прояв, ці гэта Дух Божы дзейнічае ў чалавеку, самім сабе, менавіта да сябе, не да кагосьці знешняга. Ці гэта проста наша нейкае людскае, пачуццёвае, спрацоўвае. Як разабрацца? Ну, конечно ж, пытанне няпростае, да, і так, ну, таму што ўсё адно, як ты не круці, як бы нам не хацелася быць упэўненым, да, то ўсё адно мы у межах веры недзе там кратаемся, да, і пытанне Духа Святого, пытанне Эўхарыстыі, да, вот, ну, ты ж не праверыш это хімічным составам, ці як ласка Божа дзейнічае. Ўсё адно, як ты не круці, па-людску нам хочацца мець такую упэўненасць, праверанасць і так далей. Вот, і
Ну и тема Духа Святого, да, это тема такая ходжения по тонким льде, и Дух вее, дзе хоча, кажа Христос, і не ведаеш, адкуль прыходзіць і куды ідзе. Ну і так ёсць кожным народжаным ад Духа Божага. Конечно, это рызыка. Но это рызыка дарослага чалавека, ты бераш адказнасць за самога сябе. Да, я разумеў, што я нікому не збіраюся не адпраўдвацца, не даказваць, не пераконваць. Это адказнасць за самога сябе, і я там тое, што я называю, што это было дзеянне Святога Духа, нехта скажа, дык а можа не. Ну, можа і не. То есть я не збіраюся нікому не апраўдвацца, не. Это моя рызыка, да. Можа я жыццё сваё змарнаваў. Вот так вот, жывучы як святар, там, да, ходзячы за Духам Святым, прабуючы хадзіць, жывучы ў цэлібаце, без сям'і, без дзяцей, можна змарнаваў. Можна змарнаваў. Это рызыка веры. По-другому тут якая тут упэўненасць, не? І хаця, канешне, тэма, ну, ўжо са свайго вопыту скажу, да, што вот калі гаворыш людзям пра Святога Духа, пра натхненне, вот эта вот тема харизматычнасці, так назовем трошку это попсово, да, от харіз, дары духовные и так далее, я дае ўсё больш і больш асцярожаны, не таму, што яе няма, а таму, што людзі не гатовы гэта адчуць. Я ўжо стаў бачыць, што там, дзе пачынаеш гаварыць, асабліва старэйшае пакаленне, вось, з усёй павагай любоўю да жанчыны, калі да жанчынкі ў гадах, да, там, дзе яны пачынаюць чуць пра Святога Духа, што вот так можна, там тады Духам Святым становіцца ўсё. Усё, што ім кальнець, усё, што яны бачаць, усё, што яны прысняць, і ты разумееш, што это неправда, это ахінея. Так это не працуе. Таму я так вот бачачы такі неадэкват, я ўсё-такі вельмі асцярожна. І, ну, маё такое правіла ёсць, да, што ўсё-такі Духа Святога не пазнаеш, пакуль ты не ведаеш Хрыста, пакуль ты не ведаеш Пісання. Апосталы перш чым напоўніцца Святым Духам, яны з дня ў дзень 3 гады з ім. Там, дзе Христос і ягонае слова не становіцца для людзей аўтарытэтам, дзе няма фундамента, вот этот вельмі класны момант, дзе Христос прапаведуе пра будову на скале. Хто слухае слово маё і выконвае яго, той будуе дом на скале. Калі гэтага фундамента няма, тады людзей у разнос можа бросіць лёгка. І вот такія працэдуры я назіраў. Калі няма слова, калі няма цвярозасці думкі, веры, цвярозасці нейкае духоўнае жыцця, а на гэты пустыр укінуць тэму харызматычнасці Святога Духа, там разнос. Таму я ўсё-такі з гадамі стаў вельмі асцярожны да этой тэмы, і такія рэчы, як там натхненне, пазнанне, дармова, ўсё гэта ёсць, да, ўсё гэта ёсць, ну, але бачу, у нас это неяк зусім не так працуе, як у Польшы. Там, што я бачу, ўсё-такі, это зусім не так. Ну, таму, да, это рызыка. Это рызыка, і тым не менш, да, ну што, рызыка, да, дык ніхто ж не адмяняў дзеянне Святога Духа, да, ён ёсць, да, ён ёсць. Дзякуй вялікі за сённяшнюю размову, за тое, што зненацку і нечакана, але пагадзіліся і завіталі ў нашу студыю, каб расказаць пра кнігу, якую мы зараз чытаем разам, працягваем чытаць разам, «Памілаваныя». Будуйце свой дом на скале. Аминь. Пахвалёны Езус Христос. Навеки вечный. Аминь. Гості ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.